25 сакавіка гістарычны вечар, які нельга прапусціць. Час, калі сэрца Беларусі б'ецца найгучней. Жывы святочны эфір з нагоды Дня волі, такі толькі на Нехта Плюс. Віншаванне і звароты лідараў, самае важнае і кранальныя словы, неўміручыя сэнсы ды новыя песні. Бел-чырвона-белая Беларусь, я без конца тобой ганаруся. Цікавыя госці, жывая атмасфера, агульная памяць і гісторыя, якая нас аб'ядноўвае. Тое, што ні разбіць, ні спыніць, ні стрымаць. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. А таксама сапраўдны эксклюзіў. Галоўная падзея вечара – вялікі электрычны драйвовы канцэрт легендарнай Крамбамбулі ў жывым эфіры з Варшавы. Гости, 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 ёсць няма гости. Не прапусціце ў сераду 25 сакавіка а 20 па Менску. Жывы эфір і вялікі канцэрт на YouTube-канале Нехта Плюс. Моцна, гучна, разам. Середа, 25 сакавіка. Добрый дзень, шаноўныя нашыя сябры. Сёння для самых сапраўдных, самых шчырых беларусаў велічная падстава не саромецца ўласных пяшчотных пачуццяў. Мы адзначаем Дзень волі, а роўна можна сказаць і Дзень незалежнасці. Волі, якая мусіла скласціся ажно ад 1918 года, але не лёс. Чаму крыху пазней патлумачыць у сваім аўтарскім матэрыяле Зміцер Лупач, мой калега. Добры дзень, братка беларус, са святам. Со святам, узаемна. Ну і ў мяне з гуморам таксама ўсё, як і належыць у такі дзень, абавязкова ўзгадваюцца песні, створаныя для сапраўдных беларусаў, але ўжо ў найноўшы час. Яны гучалі па радыё, па тэлебачанні, яшчэ да лукашэнкаўскі перыяд, і мне, ведаеце, сёння ўзгадваюцца песняры, напрыклад, старадаўняй крывіцкай пагоні, не забыць, не спыніць, не стрымаць. Альбо вось гэтая ханка песня, да, Святлана спявала яго дачка. Мы здалёк убачылі свабоду, яшчэ не вырваліся з пут. Божа, не надай майму народу пошасці, няпраўды і пакут. Канешне, гэта трэба рэпетаваць, каб спяваць больш прафесійна. На жаль, Божа дадаў і пошасці, і няпраўды, і пакут. Відаць, і праз гэта наканавана нам прайсці, перш чым апынуцца ў сапраўднай, чыстай ад ненавіснага, нялюдскага бруду Беларусі. Аж не верыцца, што гэтыя песні некалі гучалі на дзяржаўным радыё, на дзяржаўным тэлебачанні, але прыйдзе час. Як казалі некалі габрэі, каб наступны раз у Іерусаліме, а мы жадаем вам і ўсім нам, каб наступны раз у Мінску на плошчы Незалежнасці. Але ж будзе несправядліва, калі мы не ўзгадаем песню «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». Гэта ваяцкі марш Тэрнаўскага і Краўцова, аўтара словаў. Ён таксама гучаў і быў папулярным, напэўна, у свой час, ну і пасля проста ён не перадаваўся па радыё, мала гучаў па радыё, па тэлебачанню, таму я больш прывык да такіх, ну, скажам так, постсавецкіх адразу песняў. Але мы таксама можам спяваць, і мы выйдзем шчыльнымі радамі, і будуць сёння спяваць у розных месцах Беларусі, у розных краінах свету. Таму што нас больш, чым прарэжымных беларусаў, калі так можна іх назваць. Так сёння самае дасканалае, самае бясспрэчнае свята, якое не патрабуе асобных каментароў ад усёй душы. Самай галоўнай нацыянальнай датаю нашай радзімы, паважаныя нашыя гледачы, тэлекампанія «Нехта» ўпершыню далучаецца да агульнага адзначэння Дня волі, і вельмі ганарымся гэтым, бо бярэм удзел у пакрокавым паступовым аднаўленні Беларусі, такой прыгожай і шчымлівай у пачуццях і ностальгіі, але ж і гаротнай, напружанай, зацюканай лукашэнкаўскім рэжымам краінаю. І мы, я і Зміцер Лупач, все калегі, адмыслоўцы, якія працавалі над падрыхтоўкаю гэтага стрыму, вельмі ганарымся магчымасцю быць разам з выбітнымі суайчыннікамі, інтэрв'ю з якімі і віншаванні, ад якіх прагучаць у сённяшнім нашым з вамі спатканні. Мы размаўлялі з тымі мужнымі і няскоранымі беларусамі, у тым ліку і былымі ўжо, дзякую Богу, палітзняволенымі, якія прайшлі праз усе жахі лукашэнкаўскіх засценкаў, але не скарыліся, не прадаліся, не збаяліся клыкоў рэжыму і сталі вольнымі з гонарам. Віншаванне з лідарамі дэмакратычнага руху мы вырашылі забіць у форме інтэрв'ю. І думаем, атрымалася добра, цёпла, па-чалавечы. Вашай увазе пераможца на выбарах прэзідэнта 2020 года Святлана Ціханаўская і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка.
Я ўпэўнена таксама, што нават тыя, хто зараз падтрымлівае рэжым, яны святкуюць у сваім сэрцы дзень волі, бо гэта тое, пра што мы ўсе марым, пра незалежнасць, пра тое, што беларусы будуць вольны і ад дыктатуры, і ад расійскага імперыялізму. І таму, нягледзячы на тое, што дзень волі не святкуецца ў Беларусі, бо рэжым гэта забараняе, гэта менавіта той дзень, які робіць нас нацыяй, які аб'ядноўвае беларусаў і тых, хто з'ехаў, тых, хто застаўся, і ў разуменні рэжыму сваіх і чужых, бо менавіта з гэтага дня мы іншыя, мы не такія, як усе. Мы маем сваю краіну, мы маем сваю ідэнтычнасць, мы маем сваю культуру, мы маем сваю мову. І, конечно, цяжкая сітуацыя, што на працягу столькі год мы павінны абараняць сваю краіну, сваю годнасць, але у нас гэта не то, што добра атрымліваецца, але той вялікі шлях, цяжкі шлях, якім праходзілі нашы продкі, які мы праходзім зараз, паказвае, што беларусы не спыняюцца, што беларусы, як казаў Максім Знак, як бульба, прарастаюць. І я ўпэўненая, што калі гэта магчымасць першая будзе адсвяткаваць дзень волі ў Менску свабодна, без рэпрэсій, то мы пабачым тых, хто зараз прыслужваюць Лукашенко, яны будуць у першых шэрагах. Ці ёсць такая ідэнтычнасць, якая жывучы ў Беларусі, нарадзіўшыся ў Беларусі і можа не любіць чырвона-белы сцяг, герб пагоня і сам дзень, саму Беларусь? Не, конечно, я ўпэўненая, што ёсць такія людзі, якія ненавідзяць, не любяць, не разумеюць усё беларускае, і к такім людзям, я ўпэўнена, можам аднесці самого Александра Лукашенка і шматлікіх сілавікоў вакол яго, якія ацэняць толькі ўсё пра расійскае, пра савецка-саюзкае, і яны проста нешчасныя людзі, бо яны не разумеюць, вось якія адчуванні яны губляюць. Яны губляюць адчуванне гонару за сваё. Яны гатовыя дзяліць, дзірбаніць краіну, там аддаваць пад расійскае вось нейкае пакрывала, але вось няма гонару, што гэта беларускае. Гэта тое, што насамрэч можа адчувалі шматлікія беларусы, але 20-й год ён так шмат зрушыў. Я ўпэўненая, што менавіта ў 20-м годзе прыйшла вось гэта асведамлёнасць да многіх беларусаў, і зараз вось гэты працэс гонару за мову, за нацыянальную ідэнтычнасць, за культуру, за беларускасць, яна такая ўсеаб'емная. І я насамрэч дзякую і старэйшаму пакаленню, асабліва моладзі, якія спрабуюць захаваць тое, што мы амаль што згубілі, і нават узмацніць. У мяне ёсць такі фармат размоў з беларусамі, называецца асабістая размова, калі кожны можа мне пазваніць. Замерыць настрой, на жаль, зараз немагчыма, але я настолькі веру у беларусаў, я веру, што людзі хочуць перамен, можа нават не разумеючы, што такое перамены, але хочуць годнасці, яны хочуць, каб іх паважалі, яны хочуць, каб пра людзей клапаціліся, каб вёскі не выміралі. Бо малыя родзіны гэта хутчэй за ўсё вёскі. І я б, канешне, хацела наведаць свае родныя Сенкевічы, пабачыць, што засталося ад майго дзяцінства, скажем так, колькі вось дамоў зараз стаяць пустыя, а гэта ўсё можна адраджаць, гэта ўсё павінна працаваць, і гэта ўсё павінна жыць, бо гэта наша гісторыя, гэта там, дзе мы вучылі свае першыя словы на беларускай мове. І таму тут, ведаеце, можа, даже не трэба замяраць, гэта кожны чалавек павінен у сябе спытаць, што я падтрымліваю, ці я падтрымліваю Расію з яе вайной, ці я падтрымліваю гэта еўрапейскія каштоўнасці, якія мне адпавядаюць, і тады вырашыць сам для сябе, потым ужо глядзець, хто там, напрыклад, сярод лідараў ці вядомых фігур прапагандуе такія ж каштоўнасці. І таму замерыце кожны сам у сябе сваю годнасць, свае імкненні да свабоды, бо тое, як зараз жывуць беларусы у Беларусі, гэта не пра годнасць, гэта пра гвалт, гэта пра рэпрэсіі, і немагчыма падняць галаву і горда-годна азірнуцца вакол.
Павел Павлович, з днём волі вас. Чаму Жыве Беларусь. Жыве Беларусь, жыве вечна. Чаму, на вашу думку, гэтае свята не прыжылася ў нашай краіне так, як адзначаецца дзень міліцыі, дзень яднання, нейкі 17 верасня, ці дзень Канстытуцыі, праводзяцца нейкія форумы, нейкія дзеці падымаюцца са школы і так далей на розныя там мітынгі і профанацыі, як я называю. А чаму дзень волі, нацыянальнае свята, не святкуецца дзяржаўнае? Затое у нас святкуецца 7 кастрычніка, 7 лістапада. Да? Мне дачка маленькая пыталася: тата, растлумач мне, чаму вялікая кастрычніцкая рэвалюцыя святкуюць у лістападзе. Да? Ну, гэта, конечно, зразумела, як вытлумачыць. Ведаеце, таму што у нас антынародная, антыдзяржаўная ўлада ў краіне, рэжым, які не базуецца на нацыянальнай гісторыі, на нацыянальнай памяці, не інвестуе ў нацыянальную свядомасць і ў нацыянальную будучыню. Бо дзяржава, якая не будуецца на ўласнай гісторыі, на ўласнай мове, на культуры, яна не мае будучыні. Лукашенко той чалавек, які ад пачатку свайго панавання ў Беларусі марыў быць царом расійскім. І гэтыя мары не збыліся, але ён застаўся ў гэтай парадыгме, ён застаўся ў гэтай ментальнасці. З аднаго боку постсавецкай, бо ён савецкі чалавек, з другого боку прарасійскі, бо ён абсалютна прарасійскі чалавек. І ўсё беларускае для яго, ну, выглядае вельмі крытычна, успрымаецца негатыўна. На жаль, гэта так, калі мы кажам пра гісторыю, шкада, можа, што тады не ўдалося ў 90-е годы ўвесці гэтае свята, хаця, зразумела, калі б Лукашенко прыйшоў да ўлады, то ён бы адмяніў бы і 25 сакавіка як дзяржаўнае свята Беларусі. Але я думаю, што за гэты час ўсё ж такі вырасла пакаленне беларусаў і беларусак, якія ведаюць сваю гісторыю, ведаюць, што адбылося ў 1918 годзе, і што менавіта я памятаю яшчэ ў дзяцінстве, ў школе, мой бацька, а пазней ужо і юнаком, студэнцкія гады, мы заўсёды казалі, што калі б не было публікі, не было бы БССР. БССР з'явілася Рэспубліка Беларусь. Не было бы незалежнай дзяржавы. Гэта было крыніца, гэта падмурак існавання нашай дзяржаўнасці. І нам важна гэта ведаць, важна ўсвядоміць, што гэта была беларуская інтэлігенцыя, беларускія ваяры, якія сталі за тое, каб беларускі народ атрымаў права на сваю дзяржаўнасць. У сучаснай гісторыі прайшло 108 гадоў, да, ужо з таго перыяда, але мы гэта памятаем, у кожны з нас сэрцы. Я памятаю, калі я працаваў у Міністэрстве замежных спраў, аташэ, яшчэ такая самая маленькая пасада, самая малодшая, мы пайшлі святкаваць дзень волі. Ён быў забаронены, гэта быў 1996 год, о, слухайце, уже колькі ж прайшло, 30 гадоў таму назад, да? Разам са сваім тады сябрам, сёння ён далей працуе ў сістэме МЗС, пайшлі на мітынг і на 6. Мы пайшлі да тэлебачання на вуліцы камуністычная, такі там, дзе таксама будынак, дзе зараз знаходіцца ОНТ, СТБ, СТБ, так. Да, раней там было беларускае тэлебачанне таксама. І там былі кардоны міліцыі, бо Зянон Станіславович Пазняк патрабаваў, і апазіцыя тады дэмакратычная патрабавала, каб далі права выступіць апазіцыі ў прямым эфіры на тэлебачанні. Былі кардоны, і пачаліся сутыкненні, я памятаю, ну, і нас пачалі разганяць. І мы пачалі бегчы, хто хавацца ў нейкія там вуліцы, завулкі, да? Мы бяжым з маім сябрам, і бяжым вельмі хутка, за намі бяжыць некалькі міліцыянераў. І мой сябра губляе пантофель. Губляе, а снег, холодно, ён босы бяжыць. Ён стаў, я кажу: Володя, хутчэй пабеглі, бо мы ж супрацоўнікі Міністэрства замежных спраў. Ну, калі затрымаюць, усё, кар'еры, як кажуць, не было. Не, ён на адной наге прыскакаў, адзеў гэты пантофель, і мы уцяклі. Ну, конечно, калі б нас дагналі, то уже як бы не быў бы я амбасадарам, напэўна, не быў бы міністрам. Ну, а ў пазіцыю пайшоў бы раней, як калісьці Владзімир Нікляеў на прыступках Купалаўскага тэатра ў 20-м годзе сказаў: «Вітаю вас, спадар Павел, у апазіцыі». Я сказаў: «Ну, дзякую, спадар Нікляеў, але мы не апазіцыя, мы большасць». Ну, раней бы трапіў бы у гэтую большасць ці ў апазіцыю. Вось так святкавалі ў Міністэрстве замежных спраў, і я скажу так, што на гэтых мітынгах, шэсцях, я бачыў вельмі шмат беларускіх дыпламатаў. Вельмі шмат. І сёння, конечно, адбыліся велічэзныя чысткі ў Міністэрстве замежных спраў. Шмат звольнена амбасадараў, старэйшых дыпламатаў, начальнікаў управлення, шмат з іх, хто знаходіцца за мяжой, хто нават вось выйшаў адзін з дыпламатаў сярод 250 апошніх вызваленых. Але у большасці беларускіх дыпламатаў у сэрцы было гэтае свята. Бо яны разумелі, што гэта падмурак нашай дзяржаўнасці. Ну, як можна сабе ўявіць дыпламат сваёй дзяржавы, які працуе ў інтарэсах іншай дзяржавы?
ці не разумее, што твоя дзяржава і што з'яўляецца гісторыяй твоей дзяржавы. Гэта ж гэта не ты хто тады касмапаліт нейкі, які прыйшоў. Таму нацыянальны складнік у МЗС Беларусі быў. Мы пісалі нотыфікацыі ўсе на беларускай мове. Гэта было правіла ў дагаворным правым управленні МЗС, мы ўсё пісалі толькі выключна на беларускай мове. А адносна нядаўныя падзеі 6 гадоў таму, ну крыху менш, можа вы пакінулі дзяржаўны апарат. А як у наш час, не тады 30 гадоў таму, адносяцца чыноўнікі, людзі, тыя, хто працуе з Лукашэнкам, не працуе ў тых уладных кабінетах, ставяцца да дня волі? Ці баяцца яны пра гэта казаць, ці ненавідзець гэтае, ненавіснае гэта для іх свята? Ці сапраўды вы так між сабой размаўлялі пра тое, што так, свята патрэбна і дзень патрэбны, але ну не можам мы па-іншаму? Раней бы я адказаў на гэтае пытанне так. У кожнага у сваім кутку ў кватэры быў свой бел-чырвона-белы сцяг. У большасці, у сэрцы быў бел-чырвона-белы сцяг. Сёння сказаць так я не магу. Зразумела, што бел-чырвона-белых сцягоў вы не знойдзеце ў кватэрах дзяржаўных чыноўнікаў. Гэта нерэалістычны сцэнар, бо будуць баяцца. Хтосьці прыйдзе, обшук, ну і зразумела, гэта артыкул цябе пасадзяць за гэта. Але я перакананы, што ўсё ж такі ў большасці, ну, можа не ў абсалютнай, але ў значнай частцы у сэрцы захаваўся гэты бел-чырвона-белы сцяг і гэтае свята. Я не стаў бы абсалютна чорна-бела дзяліць увесь дзяржаўны апарат. Ёсць тыя людзі, якія здзяйсняюць злачынства, і мы гэта разумеем. Тыя, які ўдзельнічаюць у масавых рэпрэсіях, тыя, які выконваюць загады, злачынныя загады. Ёсць гэтая частка, і мы разумеем, і тут ім, як кажуць, суддзя суд, які будзе вырашаць пытанне, бо толькі судовая сістэма можа вырашаць, вінаваты чалавек ці не вінаваты. Мы можам бачыць злачынствы, мы тут разумеем, што да, гэта асоба здзейснила злачынства. Але большасць з іх, я думаю, што яны, па-першае, і з пашанай адносяцца да гэтага свята, і я думаю, што яны прыдадуцца нам падчас працы ў будучай Беларусі. Мы не ў стане будзем змяніць 100 000 чыноўнікаў у Беларусі, правда? Так што я з абсалютнай упэўненасцю магу сказаць, што тады абсалютная большасць і сёння большасць з улікам чыстак яна шануе нашу гісторыю Беларускай Народнай Рэспублікі. Бо яны вучыліся ў універсітэтах у той час, яны вучыліся ў школах у той час. Гэта зайшло. Вось зараз вялікі выклік тое, што адбываецца з дзецьмі беларускімі, з юнакамі. Это ж все выкидывается из истории. Это все представляется черными фарбами, не бел-чырвона-белыми, а черными фарбами. Вот это выклик нам, и тут от нас с вами залежить, як мы будем коммуниковать адсюль у беларускае грамадства. Залежить от бацькоў. Мяне вучыў мой бацька. І у майго бацькі быў яго бел-чырвона-белы сцяг, з якім он выйшаў першы раз у 1988 годзе. І пазней хадзіў на ўсе мітынгі, на ўсе шэсці. Заўсёды у яго быў адзін і той бел-чырвона-белы сцяг. Калі яго збівала міліцыя, і ён прыйшоў пабіты гэтымі палкамі, і маці да гэтага часу узгадвае, што хутчэй за ўсё з гэтага он захварэў, но і пазней зышоў з жыцця. Так што мы пражывалі гэта. Я памятаю, я працаваў студэнтам у адной буйной камерцыйнай кампаніі, начальнікам юрыдычнага аддзела, і прыватныя ўласнікі гэтай кампаніі, это быў апошні курс юрыдычнага факультэта, папрасілі мне напісаць даведку пра выказванне Азаронка, старэйшага Азаронка, які тады зрабіў некалькі фільмаў напярэдадні рэферэндуму па галасаванню пра адмену нашай нацыянальнай сімволікі, што гэта супярэчыць Канстытуцыі. Я рабіў такой на замову уласнікаў, маладых хлопцаў гэтай кампаніі, паглядзеўшы гэты жудасныя фільмы Азаронка, які прадстаўляў гэта праз нацызм, праз нейкія там элементы фашызма. Да. Вось гэта азароншчына, яна засталася да гэтага часу. Сёння мы бачым з вамі з аднаго боку тых чыноўнікаў, якія проста маўчаць і не будуць выказваць, бо разумеюць, што за гэта будуць санкцыі, а з іншага боку бачым крайнасць, якія будуць з пенаю ў рта даказваць, наколькі яны лаялісты, наколькі яны падтрымліваюць палітыку Лукашэнкі па знішчэнню ўсяго нацыянальнага і нашай гісторыі. І тым не менш 25 сакавіка нацыянальнае свята мы адзначаем яго і будзем адзначаць шырока. То яны стаміліся ўжо змагацца з нацыянальным беларускім. Слухайце, ну яны вучэнне аб'явілі. Я вось так падумаў, Лукашенко зноў аб'явіў праверку заходняй акругі ўзброеных сілаў Беларусі, якая скончваецца 25 сакавіка. Мне чамусьці так падумалася, не звязана ли гэта з тым, што свята набліжаецца 25 сакавіка, бо Лукашенко заўсёды баяўся гэтага свята, бо найбольш буйныя акцыі ў Беларусі былі на 25 сакавіка і чарнобыльскі шлях. Да? Это два самых магутных шэсця, які мы маглі пабачыць. Лукашенко будзе, пакуль будзе хадзіць па этой земле, заўсёды баяцца нацыянальнага, бо ён
антынародны, антынацыянальны, антыдзяржаўны кіраўнік. Гэта здраднік нашай дзяржавы. Ну, тыя, хто зараз называе дзень волі антысвятам і гэтак далей, ім жа потым будзе сорамна і будзе балюча не ад таго, што прыедзем мы і будзем іх біць, напрыклад, фізічна, да? Яны самі павінны будуць асэнсаваць, што неслі ерунду усялякую, ахінею неслі, называючы і свята само нацысцкім, і сімвалы нацысцкімі. Як вы думаеце, ці прыйдзе паразуменне да тых людзей, якія сёння рэзка супраць Дня волі і чырвона-белых колераў? Я хацеў бы ў гэта верыць, бо без нацыянальнага паразумення будзе цяжка нам знайсці выхад з гэтай складанай сітуацыі, з якім знаходіцца нашае грамадства. Хаця вы бачыце, што вось мы ў адрозненні ад іх, мы не агрэсіўны. Мы нікаго не плануем вешаць на слупах, мы нікаго не плануем там караць, там, да, саджаць у турмы. Мы кажам пра адказнасць тых вышэйшых асобаў, якія здзейснілі злачынства. Да. Я думаю, што вось гэта ідэя круглага стала, праз якую прайшла Польша ў 1689 годзе, калі і ўлада, тады ж таксама была вельмі рэпрэсіўная, таталітарная ўлада ў Польшы, селі за пазіцыі за круглы стол і пачалі размаўляць. Спачатку гэта былі закрытыя перамовы ў Магдаленцы, пазней гэта былі адкрытыя перамовы тут у Варшаве, у палацы прэзідэнцкім, і яны скончыліся гэтым агульным паразуменнем. І сёння Польша квітнеючая дзяржава, якая ўвайшла ў 20-ку самых багатых краінаў свету. Я думаю, што праз гэта нам трэба будзе прайсці, як бы цяжка сябе сёння было бы гэта уявіць, але мы да гэтага дойдзем. Я спадзяюся, што гэта будзе адзін інструментам выхаду з гэтых супярэчанняў, якія існуюць. Ім будзе сорамна, зразумела будзе сорамна. Ну што мы з іх сорамам зробім? Ну што? Ну гэта ўжо будзе на іх сумленні, правда? На іх сумленні апраўдвацца тое, што яны рабілі, недарэчнае ці дрэннае. Таму сёння, віншуючы і вас, і ўсю нашу Беларусь з Днём волі, хочацца павіншаваць і тых, хто на тым баку, бо Лукашенка раздзяліў грамадства, раздзяліў на тых беларусаў, якія за яго, і на тых, хто супраць яго, і атрымліваецца мы адно аднаго мусім ненавідзець, таму што як бы, ну як-то служыць Лукашэнку, а яны нас ненавідзець, таму што мы быццам бы здраднікі і не патрыёты. Ведаеце, калі я быў міністрам культуры, мне пыталіся па што беларуская мова, і вы вось прамуеце беларускую мову, я казаў, што няма на свеце іншага месца, іншай зямлі, апрача беларускай зямлі, у межах той дзяржавы, якая называецца Рэспубліка Беларусь, дзе магла бы развівацца і квітнець беларуская мова. Нема дзе існаваць беларускай гісторыі, як у Беларусі. Ведаеце, я часта думаю пра пісьменнікаў, паэтаў беларускіх, якія з'ехалі з радзімы. Пісьменнік, паэт, музыка, актор, купалаўскія акторы. Яны павінны служыць свайму народу. Дзе яны павінны служыць? На сваёй роднай зямлі, на Беларусі, на сваёй бацькаўшчыне. Так, нас шмат тут, конечно, тут можна і тварыць, і рабіць для дыаспоры, якая з'ехала. Перадусім, наша радзіма — гэта Беларусь. І менавіта туды мы павінны вярнуцца. І вось тое, што вельмі жудаснае зрабіў Лукашенко, ён спрабуе і працягвае эту працу, дзяліць грамадства, дэпартуючы беларусаў. І тыя, хто за яго, павінны гэта ўсвядоміць, што мы таксама беларусы, як і яны беларусы. Мы можам мець розныя погляды, але нас аб'ядноўвае адно — дзяржава, Беларусь. І няма іншага выбару, як дэмакратычным шляхам акрэсліць, а хто будзе акрэсліваць лёс нашай дзяржавы ў будучым. Магчыма, вось мы абмяркоўвалі сцэнарый Венесуэлы. Магчыма, калі вось адбудуцца дэмакратычны выбар у Венесуэле, Чавес стане прэзідэнтам Венесуэлы, а парламент будзе дэмакратычным, будзе падтрымліваць Мачада. Для гэтага ёсць інструмент круглага стала, да гэта і ёсць інструмент паразумення, для гэта і створана дэмакратыя. Давайце жыць менавіта гэтым. Але я буду святкаваць Дзень волі і хачу, каб мага болей беларусаў адсвяткавала. І прашу беларусы, калі ласка, прыходзьце на мітынгі, на шэсці ў розных краінах свету. Мы можам выйсці і сказаць голасна: жыве Беларусь. А тыя беларусы, якія ў Беларусі, няхай у іх сэрцах загарыцца гэты агеньчык свабоды, нашай волі, на Дзень волі. Праваладныя гісторыкі, ды і сам Лукашенка, сцвярджаюць, што ніякай БНР не было. Усё это фікцыя. Дык чаму ж яны тады так баяцца гэтае свята? Давайце коротка ўзгадаем, з чаго это ўсё пачыналася. Калі шукаць у беларускай гісторыі момант, калі слова «дзяржава» раптам перастала быць марай і стала, хаця б на невялікі час рэальнасцю, то это, безумоўна, вясна 1918 года. Тады, калі ў Еўропе поўнай хадой ішла Першая сусветная вайна,
Калі перастала існаваць расійская імперыя, на свет з'явілася яна, Беларуская Народная Рэспубліка. Яна не мела сваёй арміі, не мела выразных межаў, не мела поўнага кантролю над тэрыторыяй. Але беларусы тады заявілі свету, што яны ёсць. На хвілінку уявім сабе тую сітуацыю. Расійская імперія рассыпалася. Бальшавікі толькі пачынаюць браць уладу ў вялікай краіне. Нямецкія войскі занялі беларускую зямлю. І ў гэтым віры падзеі нацыянальна арыентаваныя людзі вырашылі: час стварыць дзяржаву, час заявіць: беларусы — это не проста тутэйшыя, это народ, вялікі народ, і ў яго ёсць права на сваю дзяржаву. У лютым 1918 года ў Берасці ідуць перамовы паміж прадстаўнікамі бальшавіцкай Расіі і кайзераўскай Германіі аб міры. 21 лютага выканаўчы камітэт Усебеларускага кангрэса звярнуўся да народа Беларусі з першай устаўной граматай, дзе аб'явіў сябе адзінай уладаю Беларусі. 9 сакавіка 1918 года адбылося першае ўрачыстае пасяджэнне выканаўчага камітэта Рады, у склад якога ўвайшлі прадстаўнікі розных палітычных сіл. Усяго 71 чалавек. На гэтым пасяджэнні прынялі другую устаўную грамату, якой Беларусь абвясцілі Народнай Рэспублікай, а сам выканкам перайменавалі ў Раду БНР. А ў ноч з 24 на 25 сакавіка гэта ж года, пасля 10 гадзін вострых спрэчак, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі прымае трэцюю устаўную грамату. У дакуменце чорным па белым: Беларусь — незалежная дзяржава. Гучыць моцна, але ёсць нюанс. На той момант Мінск ужо пад нямецкай акупацыяй, і фактычна лёс новай дзяржавы шмат у чым залежыць ад таго, што скажуць у Берліне. Але там у самастойнай Беларусі не зацікаўленыя. Яны забараняюць ствараць уласную паліцыю і войска. Тым не менш, пэўную аўтаномію БНР мае. Дзейнічаюць дыпламатычныя місіі, друкуюцца пашпарты БНР, адкрываюцца беларускія школы, выходзяць газеты, друкуюцца кнігі. Так беларусы заяўляюць свету: мы ёсць, і з намі трэба лічыцца. Заяўляюць это не недзе ў кулуарах ці на кухні, а на ўзроўні дзяржаўных дакументаў. Праўда, гісторыя не дае шмат часу новай дзяржаве. Ужо ў канцы 1918 года немцы сыходзяць, а на іх месца прыходзяць бальшавікі. БНР яны не прызнаюць, а на яе месцы ствараецца новая дзяржава, савецкая, прычым амаль у тых самых межах. Аб'яўляючы ў Смаленску, які фактычна на 8 дзён становіцца сталіцай Савецкай сацыялістычнай рэспублікі Беларусь. Але Беларуская Народная Рэспубліка не знікае. Яе ўрад пераязджае ў Вільню, потым у Гродна, пасля ў эміграцыю. Але, што важна, працягвае існаваць. І існуе дагэтуль. Фактычна, это адзін з самых доўгажывучых урадаў выгнання ў свеце. Вы спытаеце: а што з гэта? Ну, была БНР, але ж не ўтрымалася. Але без БНР не было б шмат чаго. Не было б той самай савецкай Беларусі, не было б тых сімвалаў, якія ў 1991 годзе сталі дзяржаўнымі: бел-чырвона-белы сцяг і пагоня. І, магчыма, не было б разумення, што Беларусь — это не выпадковасць гісторыі. Так, БНР не была ідэальнай дзяржавай. Яе дзеячы і кіраўнікі былі часам па-дзіцячы наіўнымі. Часта іх рашэнні залежалі ад чужых армій і чужой волі. Але это была першая спроба незалежнай дзяржавы, сваёй дзяржавы. Адзначым важны момант. БНР не ўзнікла зверху. Яе не прывезлі ў апламбаваным вагоне, як некаторыя іншыя праекты той эпохі. Яна вырасла з народнага руху, з газет, гурткоў, школ, культурніцкіх ініцыятыў, урэшце з інтэлігенцыі, што паходзіла са свайго народа. І гэтыя людзі хацелі, каб не знікла свая мова, а разам з ёй увесь народ. Так, БНР не стала дзяржавай у класічным сэнсе, але гэта была заяўка на будучыню. І наша задача, тых, хто жыве ў 21 стагоддзі, давесці да канца праект нашых папярэднікаў. Таму, калі сёння 25 сакавіка мы адзначаем Дзень волі, это не толькі пра мінулае, это пра будучыню, якая абавязкова мусіць стаць рэальнасцю. Жыве Беларусь! Ну, мы яшчэ раз віншуем вас са святам. Сёння 25 сакавіка, і у нас у студыі ў гасцях Сергей Бульба. Што б вам хацелася сказаць беларусам у гэты дзень? Добрый дзень. Прывітанне. Канешне, волі, свабоды, калі это і волі да свабоды, каб наша воля да нашай свабоды рэалізавалася. От у 20-м годзе мы, на жаль, не дарабілі, не атрымалі мы тую самую свабоду, хаця, здаецца, волю сваю на свабоду заявілі. То вот хочу пажадаць, каб сапраўды ўсё ж такі наша воля атрымала поўную рэалізацыю.
Як того беларусы гавораць, ваши словы да Богу в уши, да? Ну так, а вось улада афіцыйная лукашэнкаўская, яна чамусьці лічыць БССР ці ССРБ, як правільна, вось яна заклала асновы беларускай дзяржаўнасці. А вам не здаецца, што калі б не было БНР, то не было б той і БССР савецкай? Абсолютно слушно. Я цалкам згодны, што калі б не было. Можна паўсяляк адносіцца да БНР, што яна там была і не самастойная, што яна там мала кім была прызнана і праіснавала я на кароткі час. Але ж сапраўды это быў той самай дэманстрацыя той самай волі беларусаў да сваёй незалежнасці. Вот у чым сэнс. Калі разглядаць усю храналогію, глядзіць увесь ланцужок беларускай дзяржаўнасці, то, напэўна, разумна яго пачынаць з полацкае княства, туровапінскае княства, а потым, глядзіце, потым усё это перарастае ў вялікае княства літоўскае, нашае, да, не чужое абсалютна, да. Далей Рэч Паспалітая, двух народаў такі зноўку, дзе, нагадаю, Рэч Паспалітая, то рэспубліка двух народаў, это Польшчы і Літвы, да, нашай Літвы. Ну, наша агульна я маю на ўвазе вялікае княства літоўскае, да. А далей у нас пачынаюцца 3 раздзелы Рэчы Паспалітай, калі Расія нас парвала, падзяліла. Дарэчы, глядзіце, вот, калі русакі вельмі любяць спасылацца, што быў зварот там ад такога-то народу, напрыклад, на украінцаў паказваюць, у іх там Богдан Хмельніцкі там звярнуўся там па дапамогу да Масквы. Мы ніколі не звярталіся, вот, нам няма ніводнага дакумента, што мы прасіліся ў склад расійскай імперыі. І мы спакойна абсалютна жылі вот сваім славянскім, славяна-балцкім светам. У нармальным разуменні славяне з балтамі у нас ніколі, ў прынцыпе, канфліктаў на этой глебе не было. Мы абсалютна нармальна жылі ў сваёй дзяржаве. Тым не менш нас парвалі, 3 раздзелы Рэчы Паспалітай, апынуліся мы ў расійскай імперыі. А далей, глядзіце, далей як бы так прынята называць асабліва афіцыёз, чамусьці любіць вот момант абвяшчэння ССРБ. Так, слухайте, ССРБ таксама ж можна назваць марыянетачнай. Это, ў прынцыпе, ва ўгоду Маскве, Масква абвесціла. І, дарэчы, я нагадаю, са сталіцай, дзе вы думалі, у Смаленску, да? Ну так, і потым межы яны малявалі, як хацелі, некалькі разоў на год нават. Потым наступны праект, такі, як сама можна назваць марыянетачным, да. Это Літбел. Ну так. Чаму Літбел адбыўся? Таму што мы з нашымі літоўскімі сённяшнімі жыхарамі Літвы мы заўсёды жылі, што называецца, як я гавару, мы з аднога лесу. Мы ўсе выйшлі з аднога лесу, таму нават бальшавікі не ведалі, як нас падзяліць. Таму што, ў прынцыпе, ніколі паміж Літвой, у цяперашнім разуменні, і нашай Літвой, якую нам забаранілі назву пасля якраз тых раздзелаў Рэчы Паспалітай, нас тады назвалі северо-западным краем, нагадаю, да. Забаранілі ўзгадваць, хто мы, што мы. То, ў прынцыпе, яна ж такая ж марыянетачная. А далей наступны праект, які вельмі важны, я лічу, дарма яго выкідаць, яго не можна выкідаць, это сярэдняя Літва. Сённяшнія нашы суседзі, літоўцы, яны называюць так это з крыўдай, што это была марыянетачная дзяржава. Ну добра, марыянетачная, дык чым яна адрозніваецца ад Літбела? Нічым, таму што толькі тым, што это самае, што ў Літбеле была зацікаўленая Масква, умоўна, да. А сярэдняя Літва, это, можна сказаць, варшаўскі праект. І, дарэчы, я б вельмі цікавы персанаж, это самае, сам генерал Жалягоўскі, легіён Жалягоўска. Я нагадаю, што калі заходнія беларусы, сапраўдныя літвіны, да, прыйшлі, яны сабраліся разам і пайшлі на Вільню. Калі яны заходзілі ў Вільню, ніхто не супраціўляўся. Абсалютна, таму што свае прыйшлі, разумееце? Абсалютна свае. Так вот, Жалягоўскі сябе называў літвін па нацыянальнасці, але польскай культуры. Што нам замінае на сённяшні дзень, замест таго, каб сённяшнімі літуісамі спрачацца, давайце хай яны сябе называюць літвінамі літоўскай культуры, а мы будзем літвінамі беларускай культуры. Для нас это вельмі важна.
А тому, что, глядите, вот это минулое наше супольное разом вот з літвінамі і літоўскай культурай, оно вельмі важнае, бо яно ресурснае для нас. Глядите, калі мы пачынаем гісторыю от 1917-18 года, туда мы, конечно, можем хвалиться про нейкую там эту Октябрьскую революцию и про тое, что нават Ленин это калісьці быццам бы уначы праязджаў станцию Брест, про что там висіць мемарыяльная шыльда. Ну, то бок, ну, такое себе, на тоненькое, что зовется. А калі мы пачынаем гісторыю ўсё ж таки ад Полацка, ад Вялікае княства Літоўскае, то там, глядзіце, колькі такіх моцных падзеяў. Это і Грунвальд, дзе мы разам, як бы так, разам з палякамі разбілі немцаў, да? То бок это можна святкаваць, а 8 верасня, напрыклад, не можна святкаваць, таму што Москва пакрыўдзіцца. А Берлін не пакрыўдзіцца, не? Так давайте жыць сваімі інтарэсамі. Нам трэба тоеснасць увесці паміж літвін і беларус. То бок літвін не супраць, а менавіта, што мы адно і тое, што мы беларусы, это галінка дрэва літвінскага. Вот што самае каштоўнае, разумееце? І тады вот это ланцужок, і ён у нас роўненькі, што называецца вот прамая лінія сувязі. І ніхто не скажа, што мы гаротныя ніколі не мелі дзяржавы. Ну тут трэба, як Янка Купала пісаў, заняць Беларусі свой пачэсны пасад між народамі. А для таго, як і мне здаецца, нам трэба, каб Беларусь сапраўды стала вольнай. Безумоўна, это, скажем так, абсолютно неабходнае. Я разумею, што багата якія народы як бы не маюць сваёй дзяржавы, але ж нам пашчасціла. Мы маем сваю дзяржаву. Мы, канешне, трошку парваныя, як бы пашкуматаныя. Я пра тое, што глядзіце, ну вот, напрыклад, зоны рассялення крывічоў. Ну, это ж і Смаленск, той самы, тыя ж самыя крывічы. Это і Цвер, я нагадаю, што Цвер калісьці мела герб пагоня. До таго, як, у прынцыпе, Іван Грозны і выразаў, там герб пагоня быў, но это такія ж крывічы, як вітебскія, як нашы полацкія. То бок, разумееце, тут, да, мы на сённяшні дзень парваныя і, скажем так, частка народу вот на сённяшні дзень, напэўна, ўжо ў Цвяры бессэнсоўна гаварыць на этой тэмы. Хаця крывіцтва яны памятаюць. Я бачу, як бы так, там модна дастаткова сярод мясцовага насельніцтва, напрыклад, нейкія гатэльчыкі там называць, там крывія, там яшчэ нешта. То бок крывіцкая ідэя там не зусім як бы збэшчаная. А ў Смаленску, ну, слухайце, я памятаю, калі яшчэ да канчыны Савецкага Саюза, неяк я служыў туды ў Забайкале на кітайскай граніцы. Ехаў я в отпуск, прыляцеў самалётам Чыта Москва, бо да Мінска не было, і з Москвы ўжо дабіраўся цягніком. Гляджу, сержантик Дембель едзе это самае. Я да яго звяртаюся, а ён з такім вот яскравым РГЧ нашым. Я кажу, зямляк, ты адкуль? Са Смаленску. Я кажу, так а чого ти так говориш? Так у нас усе так говорять. То бок, разумеется, это яшчэ не конца страчанае. Я лічу, што, ў прынцыпе, я аптыміст у гэтым плане. Я лічу, што Расія ўсё ж таки закончыць сваё існаванне, а вот со сваёй этой агрэсіўнай палітыкай яна даканае як бы так увесь свет. І свет змушаны будзе ўсё ж таки жорстка рэагаваць. То я б, напрыклад, поле дзейнасці для беларускіх службаў. Глядзіце, Калінінград мы ўжо празяпілі, да? Хаця ў Калінінградзе 43% беларусаў было. От спачатку, калі ён дастаўся, як бы так, Савецкаму Саюзу, да, там же ж мясцовае насельніцтва ўсё павыкідалі. Ну так, там маіх сваякоў шмат. А Крым і Калінінград. Вот у Крыму у мяне частку сваякоў з Гомельшчыны загналі туды, это самае, Гурзуф, Сімферополі яны потым жылі. Да, а якраз от жыхароў Вітебскай і Гродненскай, я так разумею, туды на Калінінград. Так вот там трэба было работаць, 43% это вельмі багата, разумееце? Мы маглі б сапраўды як бы прэтэндаваць як дзяржава ў будучым на свой порт. О. Добра тады, дзякуй. На гэтай аптымістычнай ноце мы і завершым. Дзякуй, Сергей. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Зараз вашай увазе віншаванне тых, хто яшчэ летась быў у засценках лукашэнкаўскіх турмаў. Мікола Дзядок і Ігор Лосік. Дарагія беларусы, віншую вас з днём волі. І ў гэты дзень вось што хачу сказаць. Свабода – рэч надта каштоўная. Яшчэ аніводнаму народу на свеце яна не далася задарма. У 2020 годзе мы зрабілі першы і, мусіць, самы галоўны крок у сучаснасці ў адваяванні нашай свабоды. І мы абавязкова пройдзем гэты путь да канца.
Нас чакаюць яшчэ шмат здзяйснення і шмат працы. Але я веру, што ў нас усё атрымаецца. Со святам вас. Яна жыве, бо духам не змарнела, і вольны дух на сожы і дзвіне, і сцяг лунае бел чырвона-белы, лунае сцяг, і Беларусь жыве. Привітання, сябры. Я з вами, со святом волю вас. Ну, мы вяртаемся да гісторыі. Ініцыятыва Будзьма, адмыслова для маладых людзей, зрабіла гістарычны кліп. Давайте паглядзім. Не было раней нічога, а цяпер усяго многа. За гэтае мы мусім падзякаваць Богу. Ён ствараў наш свет у жанры фрыстайлу, прамовіў Будзьма, і Беларусь паўстала. Іхтыязаўры ды іншыя цмокі мы на пачатку в акіяне моглі, а потым пакінулі водныя нетры. І займелі мы назву неўры. Неўры здавён ад першых вякоў пераўтвараліся ў ваўкоў. Такая вось звычка была у народа. Жыце не пярун да шмок ды голас сварога. У паганскіх багоў продкі нашыя верылі, але хрысціянства ўжо грукае ў дзверы. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 862 ад нараджэння Христова. Пра Полацак першыя летапісныя словы. У тым Полацку збудуюць сабор Святой Сафіі. У свеце былі толькі тры такія. Тамтэйшы князь Усяслаў Чарадзей быў чоткі персанаж, але слухай далей. У Полацку жыла Ефрасіння святая. Памяць пра яе ў стагоддзях не тая. Для яе зрабілі знакаміты крыж. Не проста супер звыч, але ў апошнюю вайну артефакт прапаў. Такі вось, прабачце, мясцовы грааль. Ідзем далей, не марудзім доўга. Час надышоў князя Міндоўга. І тут мы зацяміць мусім з табой. Тады Беларусь называлі Літвой, а дакладней вялікім княствам літоўскім. З гербам пагоні, суперскім войскам. Пакрочым далей сваім шляхам пыльным. Князь Гедымін, засновы Вільню. Сон легендарны, ваўчар у латах. На Вікіпедыі пра гэта багата. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. Год 1362. Шарацадзіды лунаюць сцягі. Нашыя войскі ля сіняй вады разбілі трох ханаў Залатой Орды. І княства літоўскае раптам опа зрабілася буйнейшай дзяржавай Еўропы. Давайте далей разгортваць світак. У княстве літоўскім княжыць Вітаў. Тэўтонскі ордэн нам пагражае. Пад Грунвальдам бітва ўсё вырашае. Вітаў з Ягайлам, польскім каралём, крыжакоў адправілі ў металалом. Францішак Скарына, канкрэтны мажор, вучыўся не ў Полацку, а за мяжой. І з гэтай навукай ён добра парадзіў беларускую Біблію. Выдаў у Празе вайскоўцы былі ў форме не горшай. Паклалі маскоўскае войска пад Оршай у 1514 годзе. Але годзе пра гэта, наперад мы пойдзем. Хвілінны прыпынак. Зараз і тут зацверджаны трэці літоўскі статут. А пад Кірхольмам разбілі шведаў. Відаць, ты пра гэта раней не ведаў. Будзьма ведаць свой род. У Магілёве ў бітве Апантанай 7000 палегла акупантаў. Якіх акупантаў? Ну гэта з усходу, прадстаўнікоў братняга расійскага народу. Іх называлі яшчэ маскавіты, а мы ўжо ў рэчы жылі паспаліты. Беларуска-літоўска-польскай дзяржаве. І чамусьці суседзі ўсіх раздражнялі. Тры падзелы рэчы паспалітай вось так узялі нас і падзялілі. Найбольшую частку з'ела Расія. Сярод шляхты незадаволенай спее. На сцэне з'явіўся Тадэвуш Касцюшка. Запомніць імя гэта трэба, таму што Тадэвуш канкрэтны быў рэвалюцыянерам. Свабоду, роўнасць, братэрства, веру. Змагаўся за гэта нават у Штатах, але рускі царызм яго кінуў за крат. Будзьма ведаць свой род. Падчас напалеонаўскага землятрусу з беларусамі біліся беларусы. А ў 1863 паўстанні зноў пажарышчам свеціць. Кастусь Каліноўскі, сын Беларусі, у роспачы быў у гаркоце ў скрусе. Падняў касінер, смела біўся ў палях, але ў пятлі на Лукішка скончыў свой шлях. Свет на мяжы 20-го стагоддзя. Трэба падымаць культуру ў народзе. Бахушевіч, Богданович, Купала і Колас, Ластовскі, Луцкевіч. Багата было вас, дзесяткі і дзесяткі выбітных імёнаў, але ўжо рэвалюцыя палае чырвоным. Ну вось, у рэвалюцыйных шахах з'яўляецца новая дзяржава. Завецца прыгожая яна, ВНР. Яе ўтварэнне святкуе цяпер. Але раптам аднекуль здзіркі ад бубліка з'яўляецца іншая на табе рэспубліка. Завецца ўжо не рамантычная яна, Савецкая, сацыялістычная. 20-е гады, векапомны час. Беларусізацыя пануе ў нас. Пісьменнікі пішуць выдатныя творы. Мастакі ў Вітебску заўсёды ў гуморы. І гэтак было, пакуль не прыйшоў год 37-й. Крывавае шоу. Але тошча была апраметная. І вось табе пекла, другая сусветная. Былі акупанты, былі партызаны. Краіну ізноў на шматкі разгрызалі. І зноў беларусы з абодвух бакоў. Льецца кроў, роб
ляціць космонавт, на шэру прамову сваю гавары. Спявайце пра ясе грамчэй лістяры, барыскі грабі, вынаходкі ў НАСА, а мы застанемся з краіны сам-насам. Рэспубліка Беларусь, яе назва цяпер, прыняты сцяг, зацверджаны гер. Спяваюцца песні, чытаюцца вершы, год 1991. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. На гэтым шматкропе у рукі вам сцяг, хай кожны напіша уласны працяг. Будзьма ведаць свой род, шалёны народ, беларускі народ. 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 Працягваем наш святочны эфір. Нашых гледачоў віншуюць вядомыя беларусы. Белорусы, поздравляю вас всех с Днем воли. Этот день олицетворяет День свободы белорусского народа. В этот день мы все с вами вспоминаем, к чему мы стремимся и к чему мы идем. Беларусь будет свободна, белорусы будут свободны. Живи Беларусь, с праздником вас! Я Ганна Федаронак, але вы мяне ўсе ведаеце як бабу Галю з Лукашолак. І яшчэ я кіраўніца шэлтара і фонду «Притуляй мяне», які працуюць для нашых беларусаў палітвязней. І хочу вас, мои даражэнькія беларусы, павіншаваць з Днём волі. І хочу вам сказаць, што наша краіна абавязкова будзе вольнай, але для гэтага мы не павінны сядзець злажыўшы рукі. Трэба нешта рабіць і неяк дзейнічаць. Дзе б мы не знаходзіліся, мы павінны расказваць пра тое, што ў нас у Беларусі знаходзіцца ў турмах нашы палітвязні, што яны там некаторыя страцілі жыццё. А яны больш чым хто заслугоўваюць волі. Таму, даражэнькія беларусы, давайце будзем дзейнічаць разам. Жыве Беларус, з Днём волі! Шановныя беларусы, шановныя сябры, шановнае гаспадарства, для мяне вельмі вялікі гонар мець магчымасць павіншаваць вас з нашым найвялікшым святам. Днём акта 25 сакавіка, Днём Беларускай Народнай Рэспублікі, з нашым Днём волі. Шановныя сябры, калі ласка, віншуйце 25 сакавіка всіх сваіх знаёмых з гэтым святам. Бо Дзень волі, як і наша мова, як і наши гістарычныя сімвалы, гэта сведчанне таго, што ёсць яшчэ ў Беларусі шлях да волі, да вольнасці. І калі ласка, калі будете святкаваць сёння, то не забывайце, што вся Беларусь даведалася, што есть такі дзень волі. З акцыі яшчэ тады студэнта Алеся Пушкіна, а лукашэнкаўская банда спрабуе зараз забіць Беларусь. І яны забілі великого беларуса, талентовитого мастака Алеся Пушкіна. Прыгадайце его, прыгадайце іншых наших герояў. І калі ласка, абавязкова святкуйце сёлета і за наших палітвязняў, якія незаконна знаходзяцца в лукашэнкаўскіх вязніцах, бо у них няма магчымасці святкаваць Дзень волі. А воля ім вельмі патрэбна. Яшчэ раз са святам вас, сябры. Жыве Дзень волі, жыве Беларусь. Дарэчы, Вячеслав Шыўчык – это першы палітзняволены лукашэнкаўскага рэжыму. Запіс віншавання зроблены ў Беластоку. Беласток – адзін з першых гарадоў, які далучыўся да святкавання Дня волі ў гэтым годзе. Свята там зладзілі ў нядзелю 23 сакавіка. Давайте паглядзім у нашым кароткім рэпартажы, як гэта было. Разбуры, хурмы, муры, прагнеш свободы, то вяры. Амур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.
Беласток пачаў святкаванне Дня волі адным з першых. 108-ю гадавіну абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі адзначылі тут у нядзелю 22 сакавіка. Арганізатарамі акцыі выступілі беларуская дыаспара Беластока, фонд Тутака і гарадскія ўлады. Это быў дзень салідарнасці, годнасці і надзеі, які належыць святкаванне распачалося з гімна БНР. Беларусаў прывітаў ваявода падляшскі Яцек Бжазоўскі, які падкрэсліў вялікае значэнне салідарнасці. Тут, у Польшчы, такім словам, якое паказвае, у імя чаго змагаліся мы, як палякі, і змагаецеся вы, як беларусы, з'яўляецца слова «салідарнасць». Гэтую салідарнасць трэба разумець як адзін з другім, а не адзін супраць другога. Гэта салідарнасць, якая паказвае, чым з'яўляецца надзея у час безнадзеі. Показуе, чым jest nadzieja w czasach beznadziei. Вядоўца акцыі Павел Станкевіч адзначыў важнасць таго, каб Польшча ў будучыні мела добрых суседзяў за ўсходняй мяжой. Падчас мітынгу выступілі прадстаўнікі гарадскіх уладаў, беларускай дыяспары, беларускай нацыянальнай меншасці ў Польшчы і украінскай супольнасці. Кіраўнік радыёрацыі і галоўны рэдактар Нівы Яўген Вапа падкрэсліў. I ta praha woli, ta praha nadziei, zakładziona 108 lat temu nazad, Jana nadalejszym pokoleniom nadała sens białoruskiego politycznego i kulturno-mownego życia. Bo nie ma swobody, kali nie ma mowy. Спадар Яўген згадаў, што 40 гадоў таму, у 1986 годзе тут, у Беластоку, студэнты падпольна адзначылі Дзень волі. І з таго часу гэта свята адзначаецца тут кожны год. І калі ўсе гавораць, што нас атакуе рускі мір, то мы павінны сказаць, а нас бароніць наш беларускі свет. Świat białoruskiej idei, świat białoruskiej woli. Да ўдзельнікаў акцыі звярнуўся прадстаўнік беларускай дыяспары Беластоку Яна Бадоўскі. Мы голас тых беларусаў у Беларусі, якія сёння не могуць выйсці святкаваць Дзень волі. І мы будзем далей змагацца, пакуль наша краіна не будзе вольная. Мы далей будзем выходзіць і паказваць і расказваць тое, што адбываецца ў Беларусі. І паказваць, што мы, беларусы, свободная нация. Мы будем змагаться за свою свободу. И разом мы переможем. Живе Беларусь! Лідар руху салідарнасці разам Вячеслав Сіўчык закрануў тэму беларускіх палітвязняў і нагадаў пра тых, хто загінуў у лукашэнкаўскіх зашчэнках, і выказаў надзею. Бывало, что день 25 сакавіка стракалось за кратами. Але ж я завжды верил в тое, что гэта будзе дзяржаўнае свята Беларусі. А завяршылася свята выступам беларускага паэта, барда і перакладчыка Андрэя Хадановіча, які падтрымаў удзельнікаў і словам, і песняй. На галоўнай плошчы Беластока гучалі вядомыя муры па-польску і па-беларуску. Вырві муром зęby krat, zerwij kajtany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. Павел Северинец, толькі 4-й месяц на волі. Ён вызваліўся ў снежні мінула году, але адразу ўключыўся ў падрыхтоўку да свята. Сёлета ён каардынуе святкаванне беларусаў па ўсім свеце. Давайте паслухаем яго віншаванне. Дорогие белорусы и белоруски, весна 2026 года особливая. Свет імкліва меняется. У Венесуэле, на Кубе, у Иране хістаюцца жорсткія рэжымы тыранаў. Руйнуюцца крэпасці зла, якія лічыліся вечнымі. Украіна коштам неймаверных высілкаў і сваёй крыві спыняе здзічэлую Расею і падтрымлівае вольных беларусаў. Расія пагражае Захаду ядзернай зброяй з тэрыторыі Беларусі і гатовая ператварыць нашу краіну ў выпаленую пустэльню. Сёлетняя вясна поўная трывогі і надзей. Плынямі вызваляюць беларускіх палітзняволеных. І ў самой Беларусі, і за мяжой людзі падымаюць галаву. Самы час адштурхнуцца ад дна.
У такі час нашы продкі заўжды змыкалі шэрагі і выходзілі шчыльнымі радамі. Сёння беларусам як ніколі важна быць адзінымі. 108 гадоў таму беларусы сабраліся разам у Менску, каб абвясціць незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы аднавілі дзяржаўнасць, якую будавалі 1000 гадоў. 30 гадоў таму, менавіта са шматтысячнага дня волі, пачалася легендарная вясна 96, якая сарвала планы Лукашэнкі далучыць Беларусь да Расіі, а на стагоддзе БНР дзесяткі тысячаў людзей пад бел-чырвон-белымі сцягамі на дзень волі давялі, нарадзілася яшчэ адно пакаленне, гатовае змагацца за Беларусь. Для вернікаў 25 сакавіка гэта дзень дабравесця, дзень святла і надзеі. Бог паведаміў Марыі, што ў яе народзіцца Христос, і ў чалавецтва з'явілася надзея. Таму дзень волі для беларусаў і дзень свабоды і дзень рашучасці. Давайце ўдыхнем на поўныя грудзі, там, дзе мы ёсць. Згадаем тых, хто аддаў жыццё за нашу свабоду і тых, хто цяпер пакутае ў турмах. Згадаем, што мы вялікі і вольны народ. І там, дзе мы можам, на дзень волі уздымем бел-чырвон-белыя сцягі. Дзе не зможам, будзем гучна размаўляць па-беларуску, усміхацца адно аднаму, абдымаць сябраў, сваякоў і каханых. Адзначым галоўнае беларускае свята, якое кліча нас да волі. І гукнем, і пачуем водгук па ўсім свеце. Жыве Беларусь, жыве вечна. Сёння ж таксама хацеў узняць тэму, якую здымаў у размовах са Святланай Ціханаўскай і Паўлам Латушкам, што Лукашенко падзяліў наше грамадства на два лагеры і, уласна кажучы, антыподы мы сталі нашым жа беларусам. Як вы думаеце, ці святкуюць хаця б у душы тыя, хто за Лукашэнку, тыя, хто застаўся ў Беларусі, тыя, хто пакуль не асмельваецца адзначаць гэтае свята адкрыта, але ўсё ж такі ў душы ён мае на ўвазе, што гэтая дата не забываемая. Ну так, я думаю, тых, што за Лукашэнку, вядома, не святкуюць, але тых, хто супраць, я думаю, што ў сем'ях яны, вядома, святкуюць. Такія святы не забываюцца. Тым больш у каталікоў у гэты дзень дабравешчання. І я думаю, што і для ўсіх беларусаў настане час, што прыйдзе добрая вестка і для ўсёй краіны. Но мы працягваем наш святочны эфір. Далей Юры Стыльскі, гурт «Дай дарогу», песня «Беларусь». Мы народились в светлой краине с белыми тварами, светом в очах, гонором, мовой и стягом одиные. Так закалялись мы у веках, кольки змагались мы за свободу, кольки пролито геройской крови, руки лизвинов и вольного роду, верили, здолели, перемогли. Бел-червоно-белая Беларусь, я без конца тобой гоноруся. Бел-червоно-белую нашу мать
Дзякуем, што вы з намі. Эфір наш сённяшні працягваецца святочным канцэртам. А мы пераносімся з зямлі на неба, у сэнсе клуб неба, дзе адбываецца святочны канцэрт з нагоды Дня волі у Варшаве. І там акурат прагучыць песня «Мы выйдзем шчыльнымі радамі». Лявон Вольскі, Крамбамбуля, заставайцеся з намі. Веком век плыве цячэ, а мы ідзем, і што ж? О, як далёка нам яшчэ да Беларусі. Ужо не ўсцерп нам крыж пакут, і мы крычым, але не дакрычаліся пакуль да Беларусі. Ужо не ўсцерп нам крыж пакут, і мы крычым, але не дакрычаліся пакуль да Беларусі. А можа быць, яна міраж, і ўсё мы трызнем, бо чаму ж не далятае голас наш да Беларусі? Відаць, пракляцце знак ляжыць на нас ад роду, і таму так цяжка шлях нам ці рабіць да Беларусі. Вітаємо вас! Приємно, що ви це записуєте сьогодні. Бо ішли така поголовка, що не страшно. Кому страшно? Стоп. Нам не страшно. Кому не страшно? Ось, ну і ми вітаємо П'ятнього сьогодні запрошуємо. День воли, он только нас белорусов, только наши свята. Хотя сегодня вас повіншують і повіншує один вельми знаковий польський виконавець. Сюрпризик буде.
Для тых, хто глядзіць трансляцыю, сёння ёсць трансляцыі, но просто вы хто за мяжою, Злучаныя Штаты, я ведаю, глядзяць. Калі ласка, не саромцеся данаціць. Не саромцеся данаціць, калі ласачка. А сёння нязменны беларускі кіраўнік апынуўся чамусьці ў Пхеньяне, вы бачылі? І мы там за сцэною у грымерцам падумалі, што яны там з іншым нязменным лідарам там паразмаўлялі. Эты беларускі паглядзеў, а дзе мой шпіц? А ему адказваюць, так вы ж любіце, калі на стале, так? Ну добра, маленькая рэпетыцыя аркестру сканчаецца і пачынаем свой. Я вас любіў, любоў яшчэ, у душы пагасла не яшчэ. І апроч вас яшчэ люблю ваду і неба і зямлю. Я соліна, я не люблю, калі вайна, але люблю, калі вясна, і лето, осень і зіма. Городы, озерный берег золотый. Люблю ночную магистраль и парковаться постарай. Люблю калі сады квітнеюць і палі. Люблю ходить, люблю сядзець, ляжаць і ў нікуды глядзець. Люблю я день, люблю я ночь, люблю я снег, люблю я дождь. Калі мяце, калі пячэ, і шмат чаго люблю яшчэ. Люблю ўсё, што называецца жыццё, і песню гэтую пяю пра тое, што жыццё люблю. La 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 la
Давайте. Продай коня, купи вина. Хай будет солнце у твоим вине, светло свое табедае. Купи гитару, на ей заиграй, нехай танцует целый край. Нехай танцует, нехай тает, нехай вино и солнце бьет. Охряный твой горись огонь, баки смеются, тебе утвар, баки пьют и пьют нектар. Баки смеются, и ты не плачь, минает час твоих неудач. Продай гитару, купи коня, продай коня, купи вина. Ла-ла-ла-ла.
своих мы все браты. Ой, закатишь вы музыки, ой, закатишь, вот отца! У наших кушаток диких будем разневольваться, будем танцевать вальсы, пойку, выпивать и подпевать. А як сонце усыйти, снова пойдем разом воевать. Сьогодні дудка гучить, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Тоня дудка гучить, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Танчить леска шлати, танчить свят розпрягіндой, танчить хлопці і дівчати, танчу я і ти со мною, не спиняйтеся музики, не стихайте та війна, а як тільки сонце взойде, знов чекає нас війна. Когда дудка гучить, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Тоня дудка гучить, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Тоня дудка гучить, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Тоня дудка гучить, не жалейка, то винтовка моя трехлинейка. Дякуємо! Дякуй, Сабре! Живе Білорусь! Живе Беларусь! Живи вечно! А зараз песню про Франю виконає наш незмінний басист Олесь Франтишек. Як ходила Франя на високий берег, провожала Франя партизанских шерах. Там я як коханый, я в соседней улице со своим матроном передислокуется. Оп! Вечером с дороги Янка насбирала, Янку дорогому хлебцу бурю сала. Чтобы не забывался на свою Франтишку, Галина вот выпьет рядом потелишь. Франя, Франя, прийди, Янка, с перемогою назад. Будет добрая погулянка, будет сад и виноград. Ой, больнуша Франя, только сердце слезы, полились от Франя, длинные слезы. Ой, не плачь, Франтишка, слезы не подмог. Лепей помолись, а ты за перемогу. Франя, Франя, прийди, Янка, с перемогою назад. Будет добрая погулянка, будет сад и виноград. Франя, Франя, прийди, Янка, с перемогою домой.
месте корчонка стояла, да но бай-бай. Цук-цук, бом-кирым-бом-бом, корчонка стояла. Ау ты, корчонцы, хайка молодая, жидовка, ай-бай. Цук-цук, бом-кирым-бом-бом, хайка молодая. Хайка молодая, вот шинковала горелкой, ай-бай. Цук-цук, бом-кирым-бом-бом, вот шинковала. Ау ты, корчонцы, два солдаты пили, ай-бай. Цук-цук, бом-кирым-бом-бом, два солдаты пили. Два солдаты пили, все харку манили, жидовку, ай-бай. Цук-цук, бом-кирым-бом-бом, все хайку манили. в школе, ай-вай, зук-зук, бом-кирым-бом-бом, все жили в школе, все жили в школе, одна кайка дома жидовка, ай-вай, зук-зук, бом-кирым-бом-бом, одна кайка дома. А в неделю рано пришли три подводки по кайку, ай-вай, зук-зук, бом-кирым-бом-бом, пришли три подводки. У первой подводе подушки перыны, у другой подводе серебро и злото, у третью подводу собакайка сел на жидовку, собакайка сел и песенку запела веселую. Ай-вай, зук-зук, бом-кирым-бом-бом, песенку запела. Дякую!
Паша, мені здається, вам треба змінити вопратку, ні? Це вже так пойде, нормально. Мне кажется, вам нужно освежиться. Покажи на торсе, покажи давай. Бамбульная версия одной відомої пісні. Як приходили к нам партизаны, гомонили лясы и поляны, гомонили лясы и поляны, як приходили к нам партизаны. Оккупанты пришли и меняли ее, але нас не спынить, але нас не сприймать. И так что сбоку дается копать кулемет, и так что сбоку дается стрелять. Мы партизаны, красные браты, мы партизаны, войной мы на «ты». Мы партизаны, любим наш край, очисти наш край от чужинских знай. И наши люди, ніби пауки, розповзуть по ножі на 4 боки. І будуть радіму свою визволять, стрелять з-під руки, скидать техніки. Ми партизани, ясні брати, ми партизани, війною ми на «ти». Ми партизани, любим наш край, очисти наш край, ein, zwei, drei. А потом мы выпьем с тобой самогонки за наши пуши, лясы и погорки, за волей наш край, за конец войны. Мы партизаны, белорусские сыны! Мы партизаны, Красные браты, мы партизаны, войной мы на «ты». мы партизаны. Любим наш край, очисти наш край от чужинских знай. Дякуємо! Живі вічно! Наступну пісню знову ж виконає наш незмінний басист Олесь Франтішек.
увечері по праці, туди накіроваться. Треба ж і повстанцю увесь танцпляц скорить. Серце повстанця б'ється у ритмі танця, хочеться повстанцю, танці раз приходиться. Серце повстанця відчуває шанси, шанси на танцпляці, швадським познайомиться. Дзяўчынка, што гэта за ўчынкі, не хочаце вам не згоды дзеля нашай свабоды. Ты глядзі мне вочы, мела, ты мяне ўсяго турбуеш. Часта же хутчэй, бо назад запомні чуеш. Просто адкажы мне так, я жаўнер, а не мастак. Ты не можа болі мацца, ты не можа болі часу, ты хутчэй начала мацца, будзем палка цілавацца. Серце повстанця б'ється у ритмі танця, хочеться повстанцю, танці раз приходиться. Серце повстанця відчуває шанси, шанси на танцпляці, швадським познайомиться. Комлявы, автожвавы, а-ля дурить державу. Для нас святая справа, святей за інших справ. А ввечері на праці, туди накіроваться. Бо хочеться повстанцю, а весь танцпляц повстав. Серце повстанця б'ється у ритмі танця, хочеться повстанцю, танці раз приходиться. Серце повстанця відчуває шанси, шанси на танцпляці. Серце повстанця б'ється у ритмі танця, хочеться повстанцю, танці раз приходиться. Серце повстанця відчуває шанси, шанси на танцпляці, швадським познайомиться. Дякуй, сябри, дякуй! Живі вічно! Як настрой добрий у вас, так? Ми бачимо. Єдин. Так? Все добре? Ну, протягуємо туди. Як служив же ж я у пана, ды на першолетника лета. Ой, заслужив же ж я у пана курочку за гэта. Тая кура щебетура по подворку ходить и ходить. Эй, кураняток за собою водить. Як служив же ж я у пана, ти на друга летіка лета. Ой, заслужив же ж я у пана качечку за гэта. Та я кача дробно скача, та я кура щебетура по подворку ходить и ходить. Эй, кураня так за собою водить. Як служив же ж я у пана, ти на 30 Ой, заслужив же ж я у пана гусечку за гэта. Та є гуся, сюся, сюся, та є кача ровно скача, та є кура щебетура по подворку ходить и ходить. Эй, кураня так за собою водить.
Як служив же ж я у пана і на чварталетика лета. Ой, заслужив же ж я у пана індика загрета. А то індик, тає гуся, сюся, тає кача, ровно скача, тає кура, шабятура, по подворку ходить и ходит. Эй, кураня так за собою водит. Эй! Як служив же ж я у пана і на ятанетика лета. Ой, заслужив же ж я у пана на загета. А той пара крутороги поломал паненка в ноги. А той дык-дык-дык-дык, тая гуся, сюся, тая кача, дробно скача, тая кура, шабятура, а по дворку ходит и ходит. Эй, кураня так за собою водит. Як служив же ж я у пана і на шосталетика лета. Ой, заслужив же ж я у пана телеша загета. А той теле хвост отмели, а той пара круто ровный поломал паненка в ноги. А той дык-дык-дык-дык, тая гуся, сюся, тая дача, дробно скача, тая кура, шабятура, а по дворку ходит и ходит. Эй, кураня так за собою водит. Як служив же ж я у пана і на чомалетика лета. Ой, заслужив же ж я у пана дівчину за лето. Тая девка набилась, упала с крыши, забилась, а той теле хвост отмели. А той пара крутороги поломал паненка ноги. А той дык-дык-дык-дык, тая гуся, сюся, тая кача, дробно скача, тая кура, шабятура, а по дворку ходит и ходит. Эй, кураня так за собою водит. Як служив же я пана, эй, як служив же я пана, эй. Дякуємо, це була така спортпісня для вас і для нас. Дякуємо! Ну, слухайте, мы же как могли старались, подбирали тут. Все равно скажут. Аккорды подбирали. Мелодию так само спробовали спевать. Так они подобрали, но... Ну, тем не менее. Давайте... Давайте вы, может быть, ведаете слово, так подпевайте тогда хотя бы. А не ведаете, так подтанцовывайте. Ну, так само вариант. Альбо так. Головне триматися один одного. Як усі ми білоруси робимо. Живе Білорусь! Живи вечно! Мы выйдем сильными родами на вольный родный свой простор. Дай воля вечно будет с нами, а гвалту мы дамо отпор. Нехай живет могутный, смелый наш белорусский вольный дух. Штандар наш бел, червоно-белый, покрыл собой народный рух. На бой за счастье и за волю народу славу нога своего. Браты, терпели мы до воли, на бой усед одного. Имя и силу белоруса нехай почули бачит той, хто сміє нам
Ясні примуси і пеші викличе на бой. Сябри. Браты, до счастья мы подходим, хай гром гремит, яшчэ мацней. Крывавых муках мы родим жыццё рэспублікі сваёй. Паша, так себе! Жыццё рэспублікі сваёй! Жыве Беларусь, дзякуем! Жыве! Жыве вечна! Ну і яшчэ раз, там, дарэчы, новы мерч крамбамбулі падаспеў. Толькі вось, толькі з печкі. У нас яшчэ няма яго. Так, нават у нас не ў мяне нават няма. А калі вы добра пастараецеся, на нас нават і не будзе. Сярод лясоў святой зямлі раслі неба ў замкаў вежы вышыкі каралі сквозь нясны блокі ўзналі коні туды, дзе ворагаў сцяна кіпела зброя ў далонях і подле шнябру працінаў. Гей, Ліцвіны, Бог нам радзіць, гей, Ліцвіны, Бог нам радзіць, гей, Ліцвіны, Бог нам радзіць, гей, Ліцвіны, Бог нам радзіць. Няма каму шасцям радзіцца, зішла іх показва гароў, здрабнілы люд пападаў ніцма перад чужым гаспадаром. Але ж павінны гонар мець мы, каб не пражыць бяды нуды. Хутчэй нам дыша свежы ветер, калі не выйды, хто тады? Гей, Ліцвіны, Бог нам радзіць, гей, Ліцвіны, Бог нам радзіць, гей, Ліцвіны, Бог нам радзіць, гей, Ліцвіны, Бог нам радзіць.
Добре, зараз пісня, яка заслужила свій статус, а вона заслужила статус нейкай асабліва екстремістський, ледь не терористичний. І присудзіў яе да гэтага суд, здаецца, Лельчыцкага району. Клас. Калі я не памыляюсь, хутчэй за ўсё, ну, можа, Ляхвіцка. Але, здаецца, Лельчыцка ўсё ж таки. Але, здаецца, суд Лельчыцкага района нарэшце трапіў у гісторыю. Ну, хоць і як. Нарэшце ён трапіў у дзесятак. Можна сказати, трапіў у міліціянта. Ну, може бути, не сьогодні, не вчора. Але. Хто ведає? Але. А, ну там. Я страляў у міліцыянта, толькі куля ў бок пайшла. Як цяпер мне ў вочы глянуць людзям з нашага сяла. Міліцыян засланы з усходу адмыслова, щоб вечуся па-свойму, па-нашаму ні слова. Ён любіць самагонку і тлусты пачастунак, і дзеўчыну мясцовых цягаю пастарунак. Я страляў у міліцыянта, толькі куля ў бок пайшла. Як цяпер мне ў вочы глянуць людзям з нашага сяла. Яскоца пагражае, вярзе, што ўсіх засуды, старых не паважае, малых зусім не любіць. Ён піша пратаколы, аддана і зацята, даль Бог камусьці трэба спыніць міліцыянта. Я страляў у міліцыянта, толькі куля ў бок пайшла. Як цяпер мне ў вочы глянуць людзям з нашага сяла. Балела так душамі, ды Езус правду бачыць, без нашага ўмяшання я вырашыў задачу. Пасля п'яное ночы, холодным ранкам золкім загнуўся наш паночак ад кепскай самагонкі. А я страляў у міліцыянта, толькі куля ў бок пайшла. Як цяпер мне ў вочы глянуць людзям з нашага сяла.
Щиро дякую вам. Наступну пісню нечекано виконує наш незмінний саксофоніст і шоумен. Павел Аракелян. Одно слово тут проездом з Вільні. Випадково. Вітайте артиста. Что занес у Хлопчука, я не думал, не чакал. Только сердце мне разбило председателя дочка. С председательской дочкой мел шпацир я над рекой. Приходи, она сказала, как заснет папаша мой. Мама, не журися, я маюся як снег. Бо не завжди корисно кастрати пістолет. Мама, не хвалюся, бо серце не бери. Мене не упалюють червоні огори. Что за жах и что за страх, мыса мне было подстал. Только сердце мне разбило комиссарова сестра. С комиссаровой сестрой мел шпацир я под горой. Мне она шептала городца, вся горю я дорогой. Мама, не журися, я маюся як свет. Бо не завжди корисно кастрати пістолет. Мама, не хвалюся, до серця не бери. Мене не упалюють червоні огори. Что за лёс у Хлопчука? Я не думал, не чакал. Только сердце мне разбило жонка шефа Хлопчака. Мама, не журися, я маюся як снег. Бо не завжди корисно кастети пістолет. Мама, не хвалюся, до серця не бери. Мене не упалюють червоні огори. Мама, не журися, я маюся як снег. Не завжди корисно кастети пістолет. Мама, не хвалюся, до серця не бери. Чекають на небесі найлепші сябри. А як же ж? Живи Беларусь! Живи Беларусь! Я ще раз зі святом усіх. Сподіваємося, такі концерти є. Ну і я повторяю, для тих, хто глядить трансляцію, хто за межою, хто може гэта робити, робіть донати, коли ласка. Ну і тут є свіжий мерч і все таке. Живи Беларусь! Яще громчей, не треба ховатися! Стойте, давайте так зробимо. Хлопці, правильно, 30 хвилин. О, все. Добре, раз. Живе Беларусь!
Карчмie czerwony sztrach Zustępca Polaków Габрилиці Москва Сядять контрабандисти Агенти махлярі І чарками жонглюють До поздняє поры Дякую. Ну что ж, Вам правда все подобається? Супер. Я просто в навушниках і не зовсім чую вашу реакцію. Правда все подобається? А, ну от тепер чувається. Клас. Зараз я тільки що на сцену хочу запросити такого польського видатного, слинного музику, який разом з нами виконує пісні на українській мові. Бо ми мусимо
На кожному концерті пожадано проявляти свою солідарність з народом України, який пакутує від російської агресії. Ну і ніде ад гэтага не падзецца, што Беларусь таксама саўдзельнічае ў гэтым. І зараз мы зграем песню «Слава Україні». І хлопці і дзяўчаты, калі ласка, калі будзе сакраментальна прагучыць «Слава Україні!» Еще раз. Слава Україні! Добре, на сцену запрошується Tomasz Organek! Panie i panowie, dzisiaj z nami jest Tomasz Organek, najsłynniejszy, Szczere najbardziej witanie! znany rockowy artysta Polski, który wspiera nasze święto, wspiera nas. Dziękujemy mu za to. Gramy! Dzięki! Живи Беларусь! Слава Україні! Давай! Хей! Через вогонь, через лютого полум'я вир, через землю, через її надіпів живих, через перерваний злет і неспокій тобі, до перемоги хай не спиняється бій. Воля це невпинна, вулканічна лава, слава Україні, героям слава! Воля це невпинна, вулканічна лава, слава Україні, героям слава! Обрій кривавий, земля стуганить і димить. Разом пліч-опліч поборемо ворогами. Завтрашній день оживатиме тут і тепер. Завтра, котре окриляє мене і тебе. Воля це невпинна, вулканічна лава, слава Україні, героям слава! Воля це невпинна, вулканічна лава, слава Україні, героям слава! Через вогонь, через лютого полум'я вир, через землю, через її надіпів живих. Видно уже наш омріяний завтрашній день. Видно безсмертну країну відважних людей. Гідність необхідна, пламениста лава, слава Україні, героям слава! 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 Dziękuję za zaproszenie. Słuchajcie, wszystkim nam życzę wolności. Sława Ukrainie. Żywi wolna Belarus. I wiecie co wam powiem? Putin idzie na chuj, Łukaszenka idzie na chuj. Mam nadzieję, że przyjdzie taki czas, że wszystkim nam przyjdzie wiosna. Wiosna wybuchła mi prosto w twarz. Z nosa leci mi krew. Ja czuję, że cię trafię. Jestem taki nieodporny, jak zmienia się czas. Jestem jakiś taki, ty czegoś płaczesz. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są krótsze, a ich jest więcej nas. Wiosną ulice nie są wcale takie złe. Budzą się wrzody i ciepły jest deszcz. Może trochę więcej piję, może trochę mniej śpię.
Poza tym wszystko okej. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są krótsze, a w nich jest więcej nas. Jesteście pięknie, Białorusini, Ukraińcy, 20-letni. Jesteście pięknie, 30-letni. Znowu wiosna wokół nas. Znowu wiosną lepiej tracę czas. A wiosną mi mówisz, że gubisz swój wdzięk. No nie przesadzaj, ja wciąż kocham cię. I wiosną wydaje się, że koniec jest blisko. Chcę się uciekać, lecz nie wiadomo gdzie. I znowu noce są krótsze i coraz więcej dnia. A nasze ciała są krótsze, a w nich jest więcej nas. Kochacie rock'n'rolla? Chcecie solo? Paweł, dawaj! Jesteście piękni, Białoruś! 20-letni! Jesteście piękni! 30-letni! Nieważne ile macie lat, 20, 30, 40, 50, 60. Kochajcie wolność i muzykę, bo zawsze będziecie piękni i młodzi, jak my! Dawaj, rock and roll! Dzięki! Bądźcie piękni, szczęśliwi i wolni! Życzę wam tego z całego serca! Białoruś, Ukraina, Polska! Pozdrowienia dla waszego prezydenta! Swiatłana Cichanowska, wielkie brawa! Prawdziwy prezydent Białorusi! Cześć! Dzięki! Tomasz Шарганик, пане Іванове! Дякую велике нашому гостю, дякую. Бачите, ось артисти, вельми знані артисти, польські артисти, так само, бачите, підтримують нас, білорусів, розуміють нашу повістку, розуміють, що відбувалося у 2020 році. Каратей, дякуємо. Дякую. Дякуємо Томашу. Это сапраўды артист першага эшелону польска. Ён сапраўды нас просто парадаваў сваім выступам сёння. Ці вас не? Добра было? Так не культурна. Ці добра было? Класна было ж, правда? Выдатна. Вот теперь выдатна. И можно танчить. Давайте разом!
Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоны пад цёплым дажджом. Усё летуценна, і веры няма сабе. Усё нереальна, нібыта ў сне, ночная кавярня, агні ў акне, і водар растання, полынны напой, абсент. Усё ў жыцці назаўжды праходзяць летнія дажджы. Усё мінае, усё знікае. Губою смеецца каханне. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоны пад цёплым дажджом. Усё летуценна, і веры няма сабе. Усё нереальна, нібыта ў сне, ночная кавярня, агні ў акне, і водар растання, полынны напой, абсент. Французы кажуть селяри, я буду жить, и ты жив. Запомни мы кавярню эту, и пах растания, и абсенту. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоны пад цёплым дажджом. Усё летуценна, і веры няма сабе. Усё нереальна, нібыта ў сне, ночная кавярня, агні ў акне, і водар растання, полынны напой, абсент. Учора ці сёння, яшчэ ці ўжо растуць парасоны пад цёплым дажджом. Усё летуценна, і веры няма сабе. Усё нереальна, нібыта ў сне, ночная кавярня, агні ў акне, і водар растання, полынны напой, абсент.
та холери чвярозих людей. Треба обов'язково эту помилку виправити. Худенько і своєчасово. Живе Білорусь! Смерть кацапам! Не треба бути нагорними і не бояться! Смерть кацапам! Все правильно, Саня. И тут Остапа понесло. Все правильно. Ну і зараз граємо пару класичних пісень. Ну і на гэтым сьогодні ми з вами розвітаємося, на жаль. Пару, ну 3. На місце автограф. Поважати режисер, нам треба змінити батареєчку, а то навіть мікрофон не вимикає. Ой, я включив. Нам більше не треба зміняти батареєчки, пане Добре, не режисер. треба. Все працює. Мені батареечка села. О, бачиш, як воно працює? Батареечка села, апаратура. 21 век, йоп. Я просто маю на увазі, що далі будуть там пару пісень, 32, може бути, наскільки вас хопить в першу чергу. І я маю на увазі, що хотілося б сказати одразу, хто не скаче, той москаль. Ну, класичну фразу у наше свято, правильно? Я сподіваюся, що кожен з вас зараз буде танчити, і чвярозих серед вас хоча б від пісень не застанеться, тільки діти і старики. Хоча діти можуть бути п'яні, а стариками ще можна бути чвярозими. Я ще тяжу. Я ще тяжу. Учора ти сьогодні. І балкончик так само, встать треба в эту пісню. О-о-о! Поехали туда отпочивать, это все присветит солнца, про снег и не жевать. Мы поехали отпочивать туда, где совсем много неба и соленой воды. С раницы пошли на дегустацию вина, а на завтра все лежали, голова болела нам. Полюбили все мы не свежие воды, а на завтра все лежали, поболели животы. Давай, давай, отпочивай, вай-вай. Тут туристы, авантуристы, все приемно. Усё корисно, тут туристы, авантуристы, морские выспы, Буэна-Виста. Мы поехали в экскурсивные огороды, экскурсия проходила по барах и бистро. Мы полезли в воды, ярлыки и орлы, МЧС, и нас с тобой прозвонят друзьями. Потом нам цыганки накатали добрый лёс, ручка-то позолотили, стежка-то было для слёз. Потом нападали ему парить ужачина, на завтра все лежало, не пошел нам кафелин. Давай, давай, отпочивай, вай-вай. Тут туристы, авантуристы, усё приемно, усё корисно. Тут туристы, авантуристы, морские выспы, Буэна-Виста. Ось нашивайся курортне життя, доки море не побачить, а так це дома сьо. Почекай, перед починку отпочнемо, з подвоєнною силою отпочивать начнемо. Давай, давай, давай! Туристи, авантуристи, усё приємно, усё корисно. Туристи, авантуристи, морские выспы, Буэна-Виста. Туристы, авантуристы, всё приемно, усё корисно. Туристы.
Дякую, сябри, дякую! Не ломайте его, Олесик. Паша, коли ласка, треба подійти, зробити мікрофон. Терміново зробіть мікрофон Олесю Францишку Мишкевичу. Давайте проголосуємо. Хто за те, щоб Олесю зробили мікрофон? Скажіть «Гей!» Ну треба зробити мікрофон. Хто за те, щоб Олесю не зробили мікрофон? Скажіть «Ні». Ну і... Ну, от такі є. По демократичній білоруській традиції ми проголосували і мікрофон не робимо. Народ сказав своє слово. Паша Синила, де ви? Ну, просто гості усьо, не? Чекайте. А як же... Я обрыла веселиться, мне обрыла бичку. И тому решил жениться, бо хочу семью строить. Мама дорогая, справа молодая, и никто не может верить, что ты шагая. Выйдешь на столочину, пролить выйти, как машина. И готуя смачный торт, правда, с твару чистый черт. Мама дорогая, справа молодая, только мне не бесподобна девчина такая. Выйдешь на Зрагачёву, прикажешь детей раскай. Только скажа пару слов, хоть ты можешь вытискать. Мама дорогая, справа молодая, только мне не бесподобна девчина такая. Прикажу, не забыть леву, пустый, як червоный бак. Только все глядишь налево, ну а это кепский знак. Мама дорогая, справа молодая, только мне не бесподобна девчина такая. Тут невесту целый лес. Выбираю, мои цікавый сам процесс. Мама дорогая, справа молодая, все хлопцы жонок маюся, я выбираю. Мама дорогая, справа молодая. One, two, three, four. Все хлопцы жонок маюся, я пошагаю. Ну все, Лявоня, песен больше не засталось. Я не ведаю, что будем лобать. Ну і на гэтым все, напевно. Добре. Что вы любите? Давайте что стихом. Дякую вам. А ми у речі шоу-бізнесу зараз пойдемо туди під сцену випивати віскі. Чи що там у нас там? Не засталось уже. Нам, правда, нема куди йти, бо тут немає за сцени ніякої. А какие вы песни памятаете? Ну все, ми пішли, кратій. Як прийнято у шоу-бізнесі, нам треба зараз самовидалитися з цієї сцени.
Ну, раз вы так просили, я поменяю гитару просто как поменять, чтобы она была запасная. Ну. Дякуй, сябры, дякуй, что мы разом. Дякуй. Живе Беларусь. Дякуй. Спокойно, хлопцы, все будет добро. Морский человек, думаете? Понаехало гостей, земных областей. Неправильно хотел, земных областей. Вось приехали все, мистер Пани Ермесье. Си, сеньору и мадам, проходите, господа. Вось приехали яны, и паненки, и паны. Крой суворых катаклизмов со своих капитализмов. Гости, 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 ёсня вата, гости. Гости, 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 с кем стилисти, что стилисти, что стилисти. Повели тады мужчинаў, мы в музей войны айчыннай. Повели тады жанчынаў, мы на каву капучино. Усе по-разному балабочуць, капучино пить не хочет. А з музею госцю подай, знесли пару кулямётаў. Кажуть, гэта нам карысна, узмаганне з глобалізмам. А яшчэ карысна, да. Гости, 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 ёсня мага, гости. Гости, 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 с кем стилисти, что стилисти, гости. Любят гости самогонку, мають густ доволі тонкий. О, текила, ром и виски. Вось развітвацца ўжо час, што ж чакайце ў госці нас і рыхтуйце там свае. Ух ты, ну можно громче крыху, так? І рыхтуйце там свае. Можно лепей. Можно больше энтузиазма, правда. Ну что такое? Сегодня же день воли. Раз, два, три. І рыхтуйце там свае. Uno, dos, tres, cuatro. Гости, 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 ёсня вата, гости. Гости, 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 с кем стилисти, что стиль. Гости, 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 ёсня вата, гости. Гости, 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 с кем стилисти, что стиль. Гости, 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 ёсня вата, гости. Гости, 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 с кем стилисти, что стиль. Гости, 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 ёсня вата, гости. Гости, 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 с кем стилисти, что стиль. Теперь вы! Гости, гости, гости! Гости, гости, гости! А зараз Дискотека! Гости, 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 ёсня вата, гости. Гости, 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 с кем стилисти, что стиль. Гости, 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 ёсня вата, гости. Гости, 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 с кем стилисти, что стиль.
Дякую вам! Я дуже супроводу апошніх худший за все, глядячи по вашей реакции. Всего лишь с Днем воли вас! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Мы вельми рады, что сегодня так все отбылося, так и трималося. Ну, что тут скажешь? Что тут скажешь, апроч еще раз «Живе Беларусь!» Добре, добре. Добре, дякую. А чи є тут десь Томаш Органик? Коли ні, то може до хати поїхав вже. Ну, хотілося б так само на сцену його, ну, коли ні, так ні. Хоча нема. Дякуємо всім, дякуємо організації, дякую. Так. Дякую тим, хто організовував цей концерт. Wild Beat Sound. Дякуємо Яні Вольській, яка так само усього це усього це організовувала. Дякуємо Нехта за стрим. Дякую вам, що ви прийшли сюди. Дякую білорусам за те, що вони такі згуртовані, як не дивно оказалися. І дякую Дню волі за те, що він є. Дякуємо політв'язням за те, що вони так само, що вони витримали це все. За те, що вони витримали це все, і ми сподіваємося, що незабаром випустити всіх, ну а там але треба кожному, безумовно, пам'ятати, усі намагання у Білорусі в цій діч хутчей скончилися. Робіть усе можливе від кожного. Ми спробуємо робити, сподіваємося, ви так само, тому надіємося. Я ще одну писанку можна. Цікавий комунальний, як має. Белорусы разом! Разом! Хей! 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 Коли раптом чуешь коммунальные баги, и житё тебе возьмет петлю. Зразумеешь, что три черепахи по-ранейшему тягнут землю. Коли выйдешь в город и залезешь в горы, и с людьми усталюешь контакт. Зразумеешь, что и сегодня, и вчера наше место на трох китах. Чекай, чекання достала. Эй! Ты не чекай, ты не чекай. Я была Галилея, Боба Валея, не была Сальвадора Дали. Ни Ленина, ни Ленина, ни Карла Линнея, и три черепахи были. Эй, ла-ла-ла-ла, ты не чекай.
все время штаны под твоими ногами присланы нерухомо стоять. Ты не шагай, шагай не расставай. Ты не шагай, ты не шагай. Ты не шагай, шагай не расставай. Никто не шагает, и ты не шагай. Балкончик Я Ты не чакай. Ты не чакай. Ты не шагай, шагай не расставай. Ты не шагай, ты не шагай. Ты не шагай, шагай не расставай. Ты не шагай, ты не шагай. Ты не шагай, шагай не расставай. Никто не шагает, и ты не шагай. Никто не шагает, и ты не шагай. Никто не шагает, и ты не шагай. Дякуем! Гэта была Крамбамбуліна, Дзень волі. Дякую, што вы даехалі, хто даехаў ад іншых нейкіх краёў. Дякую вам. Сустрэнемся яшчэ. Дякуем! З Днём волі! Беларусь! З великим святом, сябры! Не забывайтеся, хто сёння воюе за нашу и вашу свободу. Слава Украине! Живе Беларусь! Разом назаўжды! Это наше свято. Мы сёння, якраз не было такого часу, калі мы настолькі самаўсвядомілі, хто мы. Мы ёсць беларусы, мы ёсць нацыі, і вось вы паглядзіце на адзін аднаго. Живе Беларусь! Живе Беларусь!
Простые слова, простые речи, хлеб на столе, полыбел печи. Это так просто, это так добро. Я не с головой залезть и под ковдру. Простые слова, простые речи, простые слова. Простые речи. Притеком синим зимовой порой у доме батьківським усё так знайомо. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме батьківскім у матчынай хаце. Простыя словы, простыя рэчы. Простые слова, простые речи. Усё так надейно, усё так грунтовно. Что тут додать, хіба что ничего. Можно жить далее, день прийти новый. Добраноч паненки, добраноч паное. Простые слова, простые речи, простые слова, простые речи. Павлюк!
речі, простые слови, простые речі. Ще разом. Простые слови, простые речі, простые слови, простые... І тепер з вами разом. Стойте, чекайте. Давайте ви зараз співаєте так гучно, як грали музиканти на саксофонах і гітарах. Добре? Раз, два, три і... Можна лепей? З такою гучністю ми не переможемо Лукашенок. Я ще гучніше кричали. Все разом! Простые слови. Ще кричать, будь ласка! Ви будете всім гучно, ми переможемо Лукашенка. Ще раз! Поднимаем децибелы! А пошлая песня, давайте гучней! Простые слова, Простые речи, простые речи, простые слова, простые слова, простые речи, простые речи, простые слова, Дякую усім! Тепер на завершення концерту запрошайте ще.